Віруе свет, як птушка ў небе. Танцуе ветер тут жа, поруч. Ты б хацеў тут быць з намі, тут свет адкрываць, дзе здзейсніцца тысяча мрояў, ды яшчэ болей прыгод. Лячу, лунаю я ў аблоках. Калі лячу ўверх, шчаслівая медведзяня. Чую лесу цудоўны спеў. Шэпты траваў калышуць мяне. І ўжо ведаю я, што чакаюць прыгоды. Польская телевизия представляет фильм с серии «Медведик-фантазик. Месяцовая краина». Вось вы дзе. Дык скажите, на что вы хаваліся? Суквецце рамонкаў, пялёсткі ружы, крыху мяты для смаку і водару. А, вось і маліны. Без іх не было б гарбаткі, Праспэро. Ратуйте! Дапамажыце! Гарбаты ім захацелася. Ратуйце! Не крычы так, я табе дапамагу. Нарэшце я ўжо думаў, што застануся тут назаўсёды. За вас я рассыпала суніцы. Гэта ўжо ўсё? Яшчэ чарніцы. Гэй, фантазік! Фантазік! Я чую, ужо іду. Фантазік! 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 А вось і ён. Весялун, не, гэта беладонна. Нават не кранайце яе, яна вельмі атрутная. Хто б мог падумаць? Гляньце, якія прыгожыя. Цікава, адкуль яны тут? Іх сюды прынёс вецер. Кветкі неўзабаве адцвітуць, а іх насенне рассеецца па ўсёй выспе. І хто ведае, дзе яшчэ? Табе нічога не будзе, гэта толькі дзьмухавец. Паглядзіце ўважліва. Вельмі падобна да насення люнарыса, але небяспечна. Небяспечна? Чаму? Люнарыс альбо месяцовае зелле. Яно расце толькі на дзікай выспе. Яго насенне вецер разносіць далёка, вельмі далёка. Калі нехта яго сустрэне, правальваецца ў сон пра люнарыс, валадара месяцовай краіны. Месяцовай краіны? Так. Люнарыс робіць так, што нельга перастаць пра яго сніць. Калі вы пабачыце фіялетавае воблака, схавайцеся і чакайце, пакуль вецер не панясе яго далей. Які прыгожы! Такога я яшчэ не бачыў. Дзякуй табе, жучок. Ой, адбываецца штосьці дрэннае. Што гэта? Гэта люнарыс. Фантазік, асцярожна!
засынай, фантазик. О, дзе гэта я? О, Ой, я лётаю. Цяпер фантазік сніць пра Люнарыс і яго месяцовую краіну. Мы ніколі цябе там не пакінем, мой любы мядзведзік, ніколі. Но. Загадка, што гэта значыць? У цені крылаў матылька плыве ды зяе месяц. Табе пакажацца прамень да сяброў моцныя плечы. Ага. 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 Вогнішча. Ёсць спосаб справіцца з Люнарысам, лотас абуджэння. Я калісьці яго бачыла ў таямнічым лесе. Так. Там возера і расце такая кветка. Прайсці праз таямнічы лес. Забудзьцеся. Дык што, мы пакінем мядзведзіка аднаго? Я ведаю, як туды трапіць. Я нырала дзе-нідзе і бачыла тое-сёе. Дык чаго мы чакаем? Я застануся з фантазікам. Нам трэба ісці. У прыцемках лотас хаваецца ў ваду. Лепш я застануся з Юліяй. Альбо палячу. Без мяне яны не дадуць рады. І што мы цяпер зробім? О! Удушлівы плюш. Ён ахоўвае ўваход у лес. Удушлівы? І ніхто мне не сказаў? А можа, тунэль пад зямлёй? Карэнне яшчэ больш небяспечнае. Гэй, хто ляціць са мной? А хто павінен? Ці я нейкая вавёрка, ці што? А ці я нейкі насільшчык? Я не ведаў, што вы ўмееце лётаць. Я нічога не чую. Трэба шукаць ручай, толькі ён завядзе нас да возера. Не бойся, я цябе трымаю. Ратуйце! Ратуйце! Сюды! Гэта таполевы пух. Трэба пачакаць, пакуль не спыніцца вецер. Прасперо, твой пярсцёнак свеціцца. І ў ім відаць фантазіка. Гэты крышталь дае знак, што яшчэ не позна. Наперад, бо час ляціць. Куды цяпер? Лотасавае возера мусіць быць недзе побач. Гэта ручай. О, хто ты? Я доўга цябе чакаў. Занадта позна. Лотас абуджэння ўжо пад вадой. Што гэта за дзіўны гук? Звычайныя жукі.
Не зусім звычайнае, паглядзі. Ён у мяне. А цяпер хутка вяртаемся да мядзведзіка. Ага. Нам трэба ісці. З гэтага моманту мы будзем заўсёды разам. А ў што мы будзем гуляць? У колеры. Я вельмі люблю блакітнае. Выдатна, я таксама. Толькі я паклічу маіх сяброў. Мабыць, гэта немагчыма. Хадзем са мной. Я не хачу. Хадзем, не марудзь. Хадзем. Хадзем. Я ведала, што вам удасца. Я сніў дзіўны сон. Я лётаў. А потым хтосьці хацеў са мной гуляць у колеры. Што гэта за гульня? Вы не ведаеце? Нічога асаблівага, я ведаю цікавейшыя. А гэтая кветка. Я ніколі такой не бачыў. Трэба ёй заняцца. Гэта лотас абуджэння. Дзякуючы яму, а дакладней, дзякуючы мне. Вой, што ты робіш, моя нага? Табе заўсёды трэба пахваліцца, так? А хто? А хто навучыў вас лётаць? А я, чаму ніхто мяне не абудзіў? Таму што ты спаў, як мядзведзь. О, яна... вяртаецца ў лотасавае возера. Шкада. Пры шуме чароту яму было б нашмат лепш.